Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі і фактычна падводзіць вынікі адыходзячага года, таму што шэрагам экспертаў мы ўжо наступны раз сустрэнемся толькі ў годзе 25-м. Як, да прыклад, з кіраўніком агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, экс-дыпламатам Валерыем Кавалеўскім. Таму вынікі года з Валерыем Кавалеўскім. Прывітанне. Добрый день, спадар Дміцер. Ну, рады вас бачыць, і вось гляжу, рады бачыць ваши падначаленыя з агенцтва, ужо пишуць нам у каментарах, што усім прывітанне, чакаем шэфа, ну і з метра ўжо говорят, ладно, ўжо так і быць. Ну, тым не менш, вельмі удзячны, што завіталі. І, спадар Валер, давайте ведаеце, з чаго пачнем. Що ж таки для вас 24-й год стаў годам сыходу з аб'яднанага пераходнага кабінета. Ці не шкадуеце? І, ну, можа быць, вот зараз вы давалі то каментары, але зараз скажаце, ну ладно, напрыканцы года скажу всю праўду, што мяне прымусіла гэта зрабіць. Я заўсёды кажу праўду, можа не всю, але тым не менш таксама все ж таки трымаюся факта. Ведаеце, я про гэта думаў некалькі дзён таму, ну і фактычна гэты год дракона, это той год, якім я нарадзіўся. Ну і заўсёды ёсць такія чаканні, што гэты год будзе асаблівым, калі ён супадае з гэтым самым календаром. І насамрэч год, канешне, атрымаўся даволі бурным. Вельмі шмат што адбылася, гэта была і даволі такая інтэнсіўная праца ў аб'яднаным пераходным кабінеце у першай палове года. Гэта былі вельмі важныя дасягненні, вельмі важныя трэкі па працы, пагадненні з еўрапейскім парламентам, якім я займаўся і якое дапрацоўваў і вёў да падпісання. Гэта і дыялог, палітычны дыялог з паўночна-атлантычным альянсам, з НАТО, тое, што таксама стала першым такім прэцэдэнтам у нашай працы. То бок, было зроблена шмат і былі зроблены даволі канкрэтныя рэчы, якія прасоўвалі ідэі дэмакратычнай незалежнай суверэннай Беларусі. Ну і сам сыход з кабінета, канешне, гэта было такім даволі важной падзеей у маім жыцці. Могу так сказаць, што я мог і раней сысці з кабінета. Былі для гэта і падставы, было і жаданне. Мог і раней, але ўжо далей заставацца мне нельга было у кабінеце, бо разыходжанні ўсё ж такі станавіліся ўсё больш і больш выразнымі і у плане карпаратыўнай культуры, і ў плане мэтаў, і ў плане тэхнікі працы, і ў плане таго, як мы ўзаемадзейнічаем. Ну і, канешне, стратэгічныя разыходжанні таксама былі даволі выразныя. Далей, калі я сышоў з кабінета, то маім наступным рашэннем, такім значным маім жыцці ў гэты год дракона, стала стварэнне гэта агенцтва, якое выразна падкрэслівае, куды я хацеў бы, каб Беларусь прыйшла, да еўраатлантычнай інтэграцыі. Бо менавіта тое месца, дзе мы можам захоўваць саміх сябе, сваю ідэнтычнасць, рэалізоўваць свае інтарэсы нацыянальныя і ў галіне эканомікі, і ў галіне сацыяльнага развіцця і знешняй палітыкі. І, канешне, это тое месца, дзе мы захоўвалі б сябе як краіна, наш суверэнітэт, нашу незалежнасць. І гэта на прыкладзе многіх краін усходняй Еўропы, якія далучыліся і да еўрапейскага звязу 20 гадоў таму, у тым ліку Польшча, краіны Балты, іншыя краіны, мы бачым, наколькі далёка яны прасунуліся ў плане развіцця і грамадства, і эканомікі, і сваёй знешняй палітыкі і абароны. Таму для мяне гэта быў такім паваротным момантам у сваёй прафесійнай кар'еры. І разам з тым гэта было не апошняе, што змянілася у гэтым годзе для мяне, бо знешнепалітычная павестка для мяне была узмоцненая ці ускладненая пытаннем вызвалення палітычных зняволеных. То бок на сённяшні дзень я актыўна супрацоўнічаю з Вольгай Карбуновай, са сваёй былой калежанкай па аб'яднаным пераходным кабінеце, з Тацянай Хоміч, якая вельмі даўно і вельмі паспяхова працуе над тым, каб прыцягваць увагу да сітуацыі з палітычнымі зняволенымі ў Беларусі. Сестра Марыі Калеснікавай, якая працуе над вызваленнем не толькі сваёй сястры, а ўсіх палітычных зняволеных. І ідзе значна далей у гэтай павестцы, гэта спыненне рэпрэсій, гэта і дыялог.
І тому канцоўка года, як прынамсі ўвесь год атрымаліся вельмі актыўнымі, вельмі напружанымі, і ёсць адчуванне, што год дракона гэтым не скончыцца, што і наступны 25-й год таксама будзе вельмі актыўным. Магу толькі сказаць, напрыклад, такія аб'ектыўныя паказчыкі нашай працы. За 6 тыдняў мы працавалі ў 8 краінах. У нас адбылося больш за 100 сустрэч закрытых з дыпламатамі, з палітыкамі, з экспертамі, з медыа. Былі і мерапрыемствы закрытага фармату, дзе мы абмяркоўвалі тое, што адбываецца ў Беларусі, як спрацавала стратэгія дэмакратычных сіл, якая была прынята яшчэ пасля падзей 20-го году, што можна зрабіць дзеля таго, каб дамагацца тых мэтаў, якія былі пастаўлены дэмакратычнай супольнасцю. Бо ўсё ж такі мы разумеем, што дэмакратычны рух быў створаны не дзеля таго, каб нам арганізоўваць сваё жыццё за мяжой там і рэактыўна рэагаваць на нейкія праблемы, якія ўзнікаюць у людзей. Наша мэта і задача зрабіць так, каб Беларусь аднавіла дэмакратыю, каб мы вярнуліся дадому, каб у Беларусі прайшлі вольныя выбары. І ёсць адчуванне, што рухаемся мы не ў тым накірунку, што ёсць ўсё ж такі адхіленне ад гэтай стратэгічнай задачы. І самым такім набалелым пытаннем, самым вострым пытаннем з'яўляецца тое, што мы робім дзеля таго, каб вызваляць людзей, якія апынуліся ў турмах, якія фактычна сталі закладнікамі гэтай сітуацыі. Не па сваёй волі, не абавязкова, каб гэтыя людзі былі актывістамі, журналістамі, палітыкамі, якія ў пэўнай ступені ўсё ж такі былі гатовы да таго, што прыйдзе нейкі момант, яны могуць заплаціць за сваю актыўнасць, удзел у нейкіх грамадска-палітычных справах. Большая частка з гэтых людзей гэта звычайныя беларускія, якія апынуліся ў неправільны момант, неправільным месцы і зараз плацяць за гэта. Мы, конечно, звяртаем увагу на тое, што ёсць такая спроба гераізацыі гэтых людзей, што вось вы застаецеся там, вы крыніца нашага для нашай барацьбы, для нашай волі да перамогі. Але варта было б спытацца таксама ў гэтых людзей, ці гатовыя яны да гэта і ці пагаджаюцца яны з тым, што насамрэч на сённяшні дзень намаганні палітычных структур па вызваленні людзей, гэта фактычна дэкларацыі. Для таго, каб дамагацца гэтага выніку, трэба працаваць, закасаўшы рукавы, працаваць вельмі шчыльна з партнёрамі, з беларускімі, з замежнымі. Мы бачылі ўжо не адну сітуацыю за гэты год, калі адбываліся абмены, калі адбываліся, я маю на ўвазе, напрыклад, расійска-украінскі абмен, дзе 5 грамадзян Украіны, якія утрымліваліся ў беларускіх турмах, выйшлі на свабоду. У гэта быў таксама і матэрыяльны кампанент, пра які мала што гаворыцца, але тым не менш атрымліваецца, што для украінскіх грамадзян гэтая здзелка была прымальнай. Таксама расійска-амерыканскі абмен, які ўжо стаў гістарычным, які, конечно, для нас таксама прынёс вельмі шмат непрыемных адкрыццяў, што пра Беларусь забылі у той момант, калі трэба было памятаць найперш пра Беларусь. Але гэта так. Там мы пра Польшчу забылі. Пытанне Анджэя Пачобута не было пастаўлена. І пытанне Анджэя Пачобута і іншых людзей. Так, это была і Польша, это была і Германія, это Норвегія, Злучаныя Штаты, Славенія. Все тыя краіны, якія вельмі блізкія для нас, якімі вельмі шмат працавалі над пытаннямі, ці абмяркоўвалі, правільна сказаць, неабходнасць вызвалення палітычных зняволеных у Беларусі. І вось атрымліваецца, што не спрацавала. Тыя формулы, якія былі задзейнічаны тым, да таго часу яны не спрацавалі. Значыць, нам трэба думаць пра то, якія іншыя падыходы, алгарытмы мы павінны выкарыстоўваць у працы з нашымі партнёрамі дзеля таго, каб такіх сітуацый больш не было. Але самае галоўнае, што гэты расійска-амерыканскі абмен, гэта быў вынік вельмі сістэмнай, вельмі упартай, вельмі паслядоўнай працы людзей, якія займаліся гэтым дзень у дзень. То бок, гэта не нейкае адхіленне ад нормы, гэта не нейкі цуд. Гэта вынік вельмі такой стараннай працы людзей, якія хацелі дамагчыся вызвалення сваіх людзей. Мы вот гэтую тэму працягнем, а я просто адрэагую на ваше выказванне, якое мне вот вельмі так закрануло. Вы сказали, что зараз замест вырашэння стратэгічных нейкіх мэтаў на дэмакратычным сілам даводзіцца рэактыўна рэагаваць на надзённыя патрэбы беларусаў. Але калі мы чуем зараз пэўныя прэтэнзіі
там да офіса, да Ціханаўскай, да кабінета, там да усіх астатніх, гэта асноўныя прэтэнзіі. Як там вот, калі там сублімуючы, гэта у інтэрв'ю Радыё Свабода Ольга Карыч сказала: Ціханаўская не абараніла беларусаў. То есть патрэбы зараз якія абараніць беларусаў, там скажем, у Літве ад пытанняў пры вырашэнні пытанняў атрымання там легалізацыі ВНЖ і гэтак далей. Пытанні там таксама можа быць у Польшчы пэўныя з легалізацыяй там дзе-нибудь ва ўмоўным Вроцлаве. Чаму, маўляў, тут з Тускам сустракаюцца ці з Дудай і тут абяцаюць, што падтрымка будзе, а ва Вроцлаве вырашаюць по-свойму. Пытанні там іншыя, надзённыя, там з дакументамі, з пашпартамі, з дапамогай, падтрымкай. Вот надзённыя, вот асноўныя прэтэнзіі, што лідары дэмсілы не дапамагаюць беларусам, а не пра нейкую там стратэгію разважаюць людзі. Так вот, як тут можна знайсці нейкую сярэдзіну і ці апраўданыя гэтыя прэтэнзіі? Канешне, задачы, якія стаяць перад палітычнымі структурамі, перад демакратычным рухам увогуле, яны былі значна ускладненыя пачаткам вайны супраць Украіны і саўдзелам Лукашэнкі і яго рэжыма ў гэтай вайне. Канешне, гэта дадало вельмі сур'ёзных і новых праблем, да якіх мы былі мала падрыхтаваныя. Тут я аддаю належнае менавіта грамадзянскім структурам, якія, не чакаючы таго, што зробяць палітыкі, яны заняліся гэтымі справамі. Тут можна прыгадаць Цэнтр беларускай салідарнасці, які вельмі шмат зрабіў для людзей на самых розных узроўнях, зноў жа не чакаючы, пакуль палітыкі прыйдуць да ўсведамлення, што трэба штосьці рабіць. І разам з тым, нават тое, як гэтыя пытанні абмяркоўваліся і працягваюць абмяркоўвацца з Літвой ці з Польшай менавіта палітычнымі структурамі, не грамадзянскай супольнасцю. Я лічу, што тут павінна было б трошкі больш, не трошкі, а значна больш упартасці і адстойвання менавіта сваіх інтарэсаў. То бок ёсць, я бачу працяглы час, калі была спроба зразумець інтарэсы літоўскага боку, ці зразумець інтарэсы польскага боку. І трэба іх разумець, але ўсё ж такі адстойваць трэба свае інтарэсы. Інтарэсы беларускага народа і беларусаў, якія сапраўды могуць прыналежыць да самых розных частак грамадства. Але калі мы гаворым пра тое, што гэты дэмакратычны рух ці гэтыя лідары прадстаўляюць усіх беларусаў, то трэба працаваць у інтарэсах усіх беларусаў. Але вельмі часта атрымлівалася, што займаецца пазіцыя такая і вашым, і нашым, і тут, і там. Ну, але ўрэшце рэшт мы бачым, што траекторыя выбудоўваецца такім чынам, што ідзе ускладненне мабільнасці беларусаў, зніжэнне іх магчымасці. Гэта і пытанне транспартных сувязяў, і пытанне выдачы віз, і пытанне легалізацыі. То бок гэтыя праблемы вырашаюцца, канешне, але іх можна было вырашаць і па-іншаму. Я тут скажу таксама пра што казаць пра павестку. Літаральна учора было на Reform BY даволі цікавы артыкул пра тое, як суадносіцца павестка беларусаў у Беларусі з тым, што робяць палітычныя структуры. Ну і там даволі выразна гаворыцца пра тое, што насамрэч супадзенняў вельмі немат. Калі толькі казаць пра менавіта там цэльвую аўдыторыю, мэтавую аўдыторыю дэмсіл у Беларусі, але калі казаць пра агульнае поле беларусаў, калі казаць пра іх інтарэсы, то супадзенняў вельмі мала. Канешне, пра гэта можна казаць і як пра патэнцыял для росту, патэнцыял для таго, каб паляпшаць сваю дзейнасць, рабіць яе бліжэйшай да беларусаў. Ну, але на сённяшні дзень, калі мы аналізуем 4 гады працы, 4+ гады працы, і мы гаворым пра тое, што вось было зроблена так, і вось такая траекторыя, мы бачым, што там зніжаецца эфектыўнасць, зніжаецца сувязь, скарачаецца гэтая сувязь з беларусамі, прысутнасць у самой краіне. І мы думаем, куды гэта далей пойдзе пасля сённяшняга дня. І яно можа памяняцца толькі ў выпадку, калі будуць нейкія змены. Будуць змены ў стратэгіі, будуць змены ў культуры, менавіта того, як прымаецца рашэнне, як вызначаюцца праблемы, на якія трэба скіроўваць свой прыярытэт, і якія рэсурсы на гэта будуць накіраваны, бо рэсурсаў мы разумеем, што іх недастаткова.
Таму калі я гляджу на гэтыя 4 плюс гады дзейнасці і на гэтую траекторыю і разумею, што на сённяшні дзень няма ніякіх спадзяванняў на змены у стратэгіі ці ў падыходах да нашых праблем, то я разумею, эта траекторыя пойдзе ў той самы бок, куды яна ішла і далей, то бок на зніжэнне. Вы, распавядаючы пра стварэнне агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, сказалі, што вот гэта той шлях, куды хацелася б, куды мы бачым, куды павінна прыйсці Беларусь. У той жа час, распавядаючы пра тое, што было зроблена апошнімі тыднямі, гэта сустрэчы, гэта размовы, гэта найперш тэма вызвалення палітзняволеных. Атрымліваецца, вызваленне палітзняволеных магчымае толькі праз пачатак нейкага перамоўнага працэсу з лукашэнкаўскім рэжымам, нейкія дамоўленасці, нейкія там дзеянні адзін аднаму насустрач, там зняццё там ці замарозка санкцый у адказ на вызваленне і гэтак далей. То есть шлях да еўраатлантычнага нейкага сяброўства ляжыць ўсё ж такі праз перагортванне старонкі з рэжымам. Ну, калі казаць менавіта пра далучэнне да еўраатлантычнай супольнасці, да еўрапейскага звязу найперш, дзе ёсць пэўны кансэнсус сярод палітычных сіл, то трэба казаць, што мы можам на сённяшні дзень размаўляць толькі пра ўмовы, пра тое, каб мы усталёўвалі нейкія новыя сувязі, каб мы усталёўвалі давер, каб мы разумелі, як гэта працуе, каб рыхтавалі людзей, якія стануць часткай гэтага намагання, каб Беларусь стала бліжэйшай да еўрапейскай сям'і. Але вельмі важна тут падкрэсліць, што рашэнне пра далучэнне да еўрапейскага звязу павінны будуць прымаць самыя беларусы. А тады, калі у Беларусі адбудуцца дэмакратычныя змены, будзе дэмакратычны і легітымны ўрад, і дзе будзе месца для нармальнай дыскусіі, для абмеркавання сярод беларусаў, менавіта чаго мы хацелі б ад такого супрацоўніцтва, ці хацелі б мы туды ісці ўвогуле. Ну, і это, конечно, даволі такая складаная праца, на годы наперад. І я не думаю, што тут якраз такі трэба спяшацца і трэба палітызаваць гэтае пытанне, каб той ці іншы палітык мог сабе занесці ў актыў там рашэнне аб далучэнні да еўрапейскага звяза. Думаю, што Беларусь найбольш, чым хто у нашым рэгіёне падрыхтаваная да гэтага далучэння і хацела б гэтае далучэнне, але тым не менш воля народа павінна быць тут улічаная і павінна быць пачутая. Мы не хацелі б зрабіць гэта таксама, як робіць Лукашенко з інтэграцыяй з Расіяй, дзе насамрэч гэтае пытанне беларусам не задаецца. І робяцца вельмі многія рашэнні, якія супярэчаць ці нават шкодзяць суверэнітэту, незалежнасці нашай краіны, нашай нацыянальнай ідэнтычнасці, без таго, каб спытаць у грамадскасці, што яны пра гэта думаюць і ці думаюць яны пра нейкія іншыя варыянты дзеянняў. Все ж таки, калі мы кажам пра, то есть атрымліваецца, што на сёння найбольш актуальная, найбольш актыўна павестка, якая прасоўваецца вами як прадстаўніком агентства, ну і тады атрымліваецца ўсім агентствам, гэта пытанне вызвалення палітвязняў. Не зусім так. Ёсць і іншыя пытанні, якія насамрэч звязаныя з гэтай тэматыкай. Гэта пытанне незалежнасці Беларусі, якая знаходіцца ўжо тут не рызыкі, не ціск, тут пагрозы незалежнасці суверэнітэту нашай краіны. І гэта пытанне таго, як будуць улічаныя інтарэсы Беларусі у мірным працэсе па Ўкраіне. Это вельмі складаныя задачы, якія не так проста абмяркоўваць з нашымі партнёрамі замежнымі, ці то гэта Міністэрства замежных спраў, ці офісы прэзідэнтаў, прэм'ераў, парламентаў. Але тым не менш зацікаўленасць у гэтым ёсць патрэба ў канкрэтызацыі гэтых інтарэсаў, што павінна быць улічанае ў такім працэсе. Але нам атрымліваецца даводзіць гэтую інфармацыю. Мы бачым, якую зацікаўленасць гэта выклікае, разам з тым разумеючы, што палітычныя зрухі, змена палітыкі па тым ці іншым пытанні займае час. Гэта не з адной сустрэчы, не з аднаго аргумента складаецца гэтая змена. Таму тут трэба набрацца цярпення і працягваць працаваць гэтаксама, як тыя людзі, якія дамагаліся вызвалення палітзняволеных у Расіі, таксама працавалі над гэтым так вельмі сістэмна, вельмі ўпарта. Тут мы проста павінны настроіцца на тое, што трэба з гэтым будзе працаваць
пэўны час і працаваць вельмі ўпарта. Але калі канкрэтызаваць на сённяшні дзень маё бачанне стратэгіі для дэмакратычных сіл для Беларусі, то гэта павінны быць людзі, і гэта павінна быць незалежнасць. Бо без аднаго і без другога мы не зможам пабудаваць новую дэмакратычную Беларусь. Не зможам адстаяць нашу незалежнасць і пабудаваць тую краіну, пра якую мы ўсе марым. Таму і прыярытэтная ўвага павінна надавацца менавіта гэтым пытанням. Калі мы гаворым про тое, што гэта прыярытэты, і часам мы чуем такія заявы, што гэта прыярытэт, вызваленне палітычных зняволеных. Калі гэта прыярытэт, то што для гэтага робіцца? Бо назваць штосьці прыярытэтам і нічого для этого не рабіць, акрамя таго, што заяўляць пра прыярытэтнасць пытання, это просто пусты гук. Ну добра, а можна канкрэтна сказаць, што вамі канкрэтна было зроблена апроч узняцця гэтага пытання на розных сустрэчах і розных пляцоўках? Вот конкретно, вот мы прапанавалі гэта. Мы прапануем змены падыходаў да ацэнкі сітуацыі ў Беларусі, што спрацавала, што не спрацавала. Важна зразумець, якія інструменты ў нас на сённяшні дзень ёсць у актыве, і былі такія заявы нават сярод палітычных структур, што санкцыі на сённяшні дзень гэта наш абменны фонд. Калі гэта так, то давайте карыстацца гэтым абменным фондам дзеля таго, каб вызваляць людзей. Так, сапраўды, няма беларускіх шпіёнаў там у Літве, Польшчы ці ў іншых краінах, якіх можна было прапанаваць на абмен. Даруйце. Але ёсць санкцыі. Можна гаварыць пра іх, можна гаварыць пра прыпыненне, можна гаварыць таксама пра нейкія тэхнічныя кансультацыі па вырашэнні тых праблем, якія на сённяшні дзень з'яўляюцца досыць вострымі для двухбаковых адносінаў. Гэта все тыя тэмы, якія, скажем, вырашаюць практычныя праблемы. Нават камунікацыйна я магу сказаць, што на сённяшні дзень тэмпература ў гэтых камунікацыях з абодвух бакоў дасягнула вельмі небяспечных узроўняў. Калі я чую пра тое, што палітычная структура настаиваюць на звяржэнні рэжыма, ці кажуць пра ліквідацыю рэжыма, то можна спытацца, што за гэтым стаіць, дзе тая энергія, рэсурсы, людзі, якія будуць рабіць гэта сярод беларусаў ці сярод замежных партнёраў. І можна спытацца, якім чынам рэагуе на гэта рэжым, на такія заявы. То бок гэта такі выстрэл у паветра, але тым не менш ён можа быць выкарыстаны кімсьці там па той бок мяжы у самой Беларусі дзеля таго, каб прымаць нейкія іншыя рэпрэсіўныя рашэнні, зноў жа рэагуючы на гэтую пустую пагрозу. Так, тут было пытанне праз данат, зараз яго выведуць, на экран ужо было, але зараз выведуць яшчэ тут у чат, каб я мог прачытаць. Все ж таки, от калі вы кажаце пра вось гэты абменны умоўны фонд у выглядзе санкцый, калі вы кажаце пра узнаваеце гэтае пытанне на перамовах, як рэагуюць заходнія партнёры? З разуменнем яны разумеюць, што яны ўспрымаюць абсолютна нармальна аргумент пра тое, што гэта наш маральны абавязак вызваляць палітычных зняволеных. Па-перша, мы гэта паабяцалі, што мы гэта зробім, што людзі не будуць сидзець да канца сваіх тэрмінаў. Па-другое, людзі гінуць, людзі губляюць сваё здароўе, людзі не могуць жыць нармальным жыццём. І сапраўды гэта маральны абавязак, ведаючы, што ў цябе ў руках ёсць інструмент, з дапамогай якога ты можаш дапамагчы людзям вызваліцца, то чаму ты не выкарыстоўваеш гэты інструмент? Это як стаяць на беразе ракі і бачыць, што чалавек тоне, і не кінуць яму там выратавальны круг, кола ці якую-нибудь дошку, якая дапаможа чалавеку выратавацца, просто стаяць і глядзець на гэта і там казаць: трымайся, мы з табой. І ў гэтым сэнсе ўспрыняцце абсалютна нармальнае, таму што аргументацыя ёсць важкія довады на гэтую карысць, ёсць зноў жа інструменты, якія вось у нас под рукой. Але мы таксама разумеем, што ёсць і патрэба ў часе, патрэба ў тым, каб працягваць працу, пераконваць у тым, што гэтыя інструменты трэба задзейнічаць, і трэба задзейнічаць іх сёння. Атрымліваецца так, што вось вы з аднаго боку прасоўваеце падчас сустрэч з замежнымі партнёрамі вось гэтую тэму неабходнасці, можа быць, вызвалення палітвязняў праз там нейкія перамовы, саступкі там ці яшчэ што-небудзь. З іншага боку, вот мы зараз бачым нават тое, што навідавоку, мы не кажам пра нейкія там, можа быць, таемныя, непублічныя перамовы, якія спрабуюць там кур'еры рэжыма весці, а вот, кажам, артыкул Прыгермана,
там візіт і выказванне Дмітриева у Нямецчыне, зараз вот Мільянцоў у Францыі, атрымліваецца, яны таксама как бы по той жа тэме працуюць, але з другога боку. Я б сказаў, што яны найперш працуюць на іншых людзей, яны працуюць на рэжым. Гэта, я не ведаю пра Андрэя Дмітриева, але пры Германа Мільянцоў даволі вядомыя аператары, якія даволі доўгі працяглы час працуюць менавіта пад крылом рэжыма. І у гэтым сэнсе у нас, так бы мовіць, розныя мэты, задачы, і мы працуем у зусім іншых інтарэсах. Але тут я аналізаваў бы не тое, што гавораць гэтыя людзі, прынамсі, многае з таго, што яны гавораць, конечно, мы не даведаемся на гэтых сустрэчах, але звяртаць увагу на нейкія іншыя рашэнні ўжо афіцыяльных органаў. Это пра тое, што адкрываецца амбасада ў Вацікане. Гэта даволі незвычайная падзея на фоне таго, што амбасады ў Еўропе закрываюцца. Можна ўзгадаць Славакію, напрыклад. Можна звярнуць увагу, што фактычна ніводных краінах, за выключэннем Угоршчыны, не засталося амбасадараў. А тут на гэтым фоне інфармацыя пра адкрыццё амбасады в Угоршчыне, ці апошняя інфармацыя пра тое, што рыхтуецца праект тэхнічнай дапамогі па ўмацаванні мяжы беларускай, якая вымагае просто даволі значных сродкаў. Мы гаворым тут не пра сотні тысяч, а пра мільёны і дзесяткі мільёнаў, магчыма. І гэта тыя сродкі, якія не могуць не прыйсці менавіта са знешняга асяроддзя, ад міжнародных партнёраў. Гэта тыя прыкметы, якія паказваюць, што сітуацыя развіваецца, сітуацыя не стаіць на месцы, што ёсць прыкметы таго, што пераацэнкі пэўныя адбываюцца і за мяжой, не толькі сярод дэмакратычных сіл, не толькі сярод палітыкаў ці асобных ініцыятыў, але таксама і ўрады думаюць пра тое, да чаго мы прыйшлі і куды мы пойдзем далей. Дарэчы, вось тут чамусьці пішуць у чаце ў нас, што вы сустракаліся з Мільянцовым у Парыжы? Не, такого не было. Мы, па-першае, мы размінуліся па часе, мне здаецца, даволі моцна. Або ў Парыжы мы былі прыкладна, можа, 2 ці 3 тыдні таму. І так у нас былі сустрэчы і ў МЗС, і ў Міністэрстве абароны, і ў парламенце, але не, з Мільянцовым мы не сустракаліся, абсолютно не на сувязі. Давайте яшчэ на некалькі тэмаў. Вот ўсё ж таки, вот гэтая сітуацыя, якую вы згадалі, дыпламатычным плане, вот, адкрыццё дыпламатычнага прадстаўніцтва, ці не становіцца гэта прыкметай таго, што на гэтым вот дыпламатычным узроўні, да гэтага, дарэчы, вот Ягораў заклікаў свой час вяртанне амбасадараў на умовах вызвалення палітвязняў, што гэты тренд пачаўся? Я думаю, што гэты тренд мае пэўную перспектыву і патэнцыял, і трэба адсочваць гэтую інфармацыю і настойваць, каб былі такія жэсты добрай волі з боку рэжыма, таму што мы разумеем, што гэта нідзе не прапісана ў канвенцыях аб дыпламатычных зносінах, але тым не менш, калі будуць прымацца такія рашэнні, то каб яны абавязкова суправаджаліся тым, каб выходзілі палітычныя зняволеныя. І мы разумеем, што рашэнне аб тым, каб накіраваць амбасадара ў Беларусь, яно заўсёды будзе грунтавацца на інтарэсах гэтых краін. Будь то Великабрытанія ці іншыя нейкія краіны, там, хто будзе прымаць такія рашэнні, гэта абавязкова будзе з улікам таго, якія інтарэсы патрабуюць ад гэтай краіны прысутнасці на самым высокім дыпламатычным узроўні. Гэта не пытанне таго, чаго хочуць і не хочуць дэмакратычныя сілы. Это пытанне менавіта іх нацыянальных інтарэсаў. І тут мы павінны скарыстацца гэтай сітуацыяй дзеля таго, каб рэалізоўваць і свае задачы, свае абяцанні ў тым ліку. Пытанне, якое даслалі нам праз донат, вось яно было выведзена на экран, потым неяк згубілася ў чаце, мне яго тут вярнулі. І, дарэчы, не адзін раз я тут глядзеў у чаце, нас вярталі нашы гледачы да інтэрв'ю, якое днямі даў Александр Лойка.
і вось пытанне. Александр Лойка даў інтэрв'ю «Зеркалу», у якім шмат спрэчных тэзісаў. Вы супрацоўнічаеце з арганізацыяй, якую ён заснаваў, ці не прадвігаюцца на спатканнях тэзісы, якія ён агучыў у гэтым інтэрв'ю? Ну, сапраўды, вось я уже не один раз чытаў, асабліва пасля гэтага інтэрв'ю Александра. Я разумею яго боль. Я разумею яго жаданне, каб жонка, маці іх дзяцей выйшла хутчэй на волю, але там размова ідзе пра тое, што вот для мяне галоўнае, каб выйшла на волю мой каханы чалавек, скажем, тая ж самая, пры ўсёй павазе, Хоміч таксама б'ецца за вызваленне сваёй сястры, та самая. Найперш, наколькі гэта карэлюецца з вашымі тэзісамі, якія вот вы асабіста у якасці вот кіраўніка агентства і чалавека, які вот узяўся за прасоўванне гэтай тэмы вызвалення палітвязняў, як яно супадае, не супадае? Вот я просто прыгадаю, учора выйшла у нас інтэрв'ю з Ціханаўскай, я ў яе спытаўся наўпрост, чаму вы на сустрэчах не акцэнтуеце ўвагу найперш на вызваленне вашага мужа? Да, вы ходзіце з тэчкай, але заўсёды не кажаце: давайте рабіце ўсё магчымае для вызвалення Сергея. Она сказала: я не могу казаць про Сергея, потому что как бы мы ставим за мэту вызвалення усіх. Да, ну я не буду каментаваць тое, што сказала учора Святлана Ціханаўская ў гэтым інтэрв'ю. Там былі даволі спрэчныя тэзісы, з якімі я не згодзін, і сённяшняя камунікацыя таксама выйшла з даволі спрэчнымі тэзісамі. Але калі казаць пра інтэрв'ю Александра Лойкі, то ну ён неаднойчы падкрэсліваў у гэтым інтэрв'ю, што гэта яго асабістае меркаванне, што як прымаюцца рашэнні пра пэўныя пазіцыі, пра камунікацыі вось у самой гэтай асацыяцыі, я не ведаю. Я да яе не прыналежу, і мы не каардынуем ніякім чынам вось наше партнёрства з Хоміч і з Гарбуновай. Ён ніякім чынам не ўлічвае там ці не прадугледжвае каардынацыі там ці узгаднення пэўных пазіцый ці пэўных там аргументаў за ці супраць. Таму як бы это асобная гісторыя, я да яе дачынення не маю, і пэўныя думкі, пэўныя довады, мне здаецца, яны слушныя. Ну але ў цэлым я не могу сказаць, што я там рыхтаваў гэта інтэрв'ю ці маю да яго некае дачыненне. Не, абсолютна не. Тут я таксама... Тут не пра падрыхтоўку, просто пра тое, што ці ёсць супадзенне, ці не ёсць супадзенне ў падыходах, пазіцыях, бачаннях. Пэўныя рэчы рэзаніруюць. Але зноў жа, гэта асабістая пазіцыя чалавека, які прыналежыць да структуры, з якой я асабіста не маю нейкіх працоўных дачыненняў. Калі казаць пра Тацяну Хоміч, все ж такі я падкрэсліваю, што Тацяна на сённяшні дзень, яна пачала з таго, што яна дамагалася вызвалення Марыі Калеснікавай, сваёй сестры, але на сённяшні дзень яна працуе над вызваленнем усіх. Я таксама са здзіўленнем чуў, як Святлана Ціханаўская на канферэнцыі ў Еўрапарламенце менавіта выкрэсліла, што Тацяна Хоміч займаецца вызваленнем сваёй сестры. Гэта не так. Гэта не адпавядае рэчаіснасці. Я знаходжуся на гэтых сустрэчах. Таксама я магу сказаць, што мы закранаем пытанне не толькі вызвалення, мы гаворым і пра тое, што трэба спыняць рэпрэсіі, што гэта звязаныя рэчы, яны асобныя працэсы, але тым не менш і ўзаемасувязь паміж імі ёсць. І немагчыма ўявіць сабе сітуацыю, калі здымаюцца санкцыі дзеля таго, каб вызваліць людзей, але пры гэтым рэпрэсіі працягваюцца ў тым самым выглядзе, ці яны яшчэ і нарастаюць. Таму ніхто не будзе здымаць санкцыі ў такіх умовах, можна казаць толькі пра іх прыпыненне ці пра нейкае кропкавае там зняццё, але не самых такіх балючых і складаных санкцый. Таму ёсць вельмі шмат меркаванняў людзей, якія выказваюцца, магчыма, яшчэ больш рэзка, яшчэ больш радыкальна. І хтосьці можа дзякаваць Лукашэнку ці дзякаваць Губопіку за праведзеную працу, але гэта не азначае, што ўсе тыя людзі, якія таксама глядзяць у той бок і лічаць, што прыярытэтам павінна быць вызваленне палітычных зняволеных, гэта тыя людзі, з якімі мы каардынуемся. Шмат пытанняў. Я разумею, што на дадзены момант вы не маеце да гэтага праекта ніякага дачынення, не ведаеце, і вы не адзін раз казалі ў нас в эфіры, на якім этапе сёння што знаходзіцца. Тым не менш, вы яго, можна сказаць, бацька гэтага праекта.
Ну, умоўна, один бацька. ну, умоўна, у добрым сэнсе. Бацька здаровага чалавека, да, пашпартам Новай Беларусі. Усё ж такі, калі казаць пра самы пачатак, не тое, што вот, а што там сёння з ім адбываецца, а пра самы пачатак. Я чуў такую фармулёўку, што па вялікаму-то рахунку, ну, людзі, якія ў тэме, якія разбіраюцца, як это ўсё працуе, адразу назвалі гэты праект сувенірным праектам. Сёння, вот, гледзячы на тое, што атрымалася, вы згаджаецеся ці не згаджаеце з такой характарыстыкай? Абсолютно не згаджаюся. І той праект пачынаўся менавіта як рэальны праект дзеля таго, каб вынайсці нейкае рашэнне, якое можа прынесці палёгку сотням тысячам беларусаў, якія сутыкнуліся з праблемай з дакументамі. Заўсёды казалася, што гэта вельмі рызыковы праект, што яго будзе вельмі складана рэалізаваць, але тым не менш воля народа, вось гэты запыт ад людзей, якія сутыкнуліся з гэтай праблемай, яны і былі крыніцай прыняцця рашэння пра тое, што трэба гэты праект пачынаць рэалізоўваць. І вось на пачатку гэтага года таксама тое, што я не ўзгадаў пра свой драконаўскі год, акрамя Еўрапарламента, НАТО там і іншых задач, якія я рэалізоўваў, гэта была таксама і праца па выпрацоўцы алгарытма таго, якім чынам павінен быць сканструяваны, развіты гэты орган выдачы, як ён павінен выглядаць, як ён павінен працаваць, якім чынам будзе выглядаць працэдура па прызнанню гэтага дакумента, калі ўсё будзе гатова. Менавіта тэхнічная частка, як мы будзем пераходзіць да палітычнай часткі. Усе гэтыя веды, усе гэтыя кантакты, вся гэтая інфармацыя была перададзеная тым людзям, якія зараз займаюцца гэтым праектам. Былі неаднаразовыя кансультацыі з імі, я таксама паўтараў там тую самую інфармацыю для іх. Што зараз з гэтым праектам адбываецца, мне складана сказаць, бо камунікацый ніякіх ад офіса ці кабінета па гэтым пытанні няма. Тут пытанне таксама да журналістаў, чаму няма гэта такого станоўчага ціску. Раскажыце, што адбываецца, бо ў свой час, калі я працаваў над гэтым праектам, то мае камунікацыі былі досыць частымі. Я ўсё ж такі спрабаваў падтрымліваць гэтую адкрытасць, зразумеласць таго, што робіцца. Нават калі добрых навінаў не было, то ўсё адно это наш абавязак расказваць людзям пра тое, што робіцца ў іх інтарэсах. На сённяшні дзень я бачу, што гэта захлопнулася проста дзверца і невядома, што там адбываецца. Але тут я думаю, што ў медыа могуць быць свае магчымасці дзеля таго, каб выцягваць гэтую інфармацыю далей. Ну, насамрэч, у нас ужо існуе папярэдняя дамоўленасць, і на пачатку 25-го года, дакладней 10 да сярэдзіны студзеня у нас у студыі, я не буду пакуль называць, але будзе прадстаўнік, даволі адказны прадстаўнік офіса Святланы Ціханаўскай, які у тым ліку распавядзе і пра тое, на якой стадыі знаходіцца гэты праект. Можа, ён ужо пахаваны, вянкі пастаўлены і забыліся пра яго, але насамрэч не. І такі вот трошечку анонса. Ну, але сачыце, для этого подписывайтеся. Ну, зразумела, на сацыяльныя сеткі агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Я гляжу, сёння ваши падначаленыя даволі актыўна ў чаце, адказваюць на закіды, якія тут ідуць у ваш бок і ў бок самого агенцтва, та спрэчкі, дыскусіі. Всё вельмі так, як мы любім, як кажуць. Давайте далей. Спадар Валер, вы уже закранули гэтую тэму, тым не менш, ваша ацэнка у пытанні вот этой вот паглыблення інтэграцыі, захавання незалежнасці, з чым мы прыйшлі да заканчэння 24-го года? Фактычна да стварэння з Беларусі военного протектората России. Калі была подписана дамова аб гарантах бяспекі, то фактычна Россия забрала яшчэ адзін даволі моцны, сур'ёзны кавалак нашага суверэнітэта, і гэта будзе звязана з тым, як будуць прымацца рашэнні і ў пытаннях знешняй палітыкі, нацыянальнай бяспекі, абароны. Тут Россия зноў жа атрымлівае для сябе новыя магчымасці для ўмацавання кантролю над тым, што адбываецца ў краіне, якія рашэнні прымаюцца. На сённяшні дзень мне цяжка пабачыць, якім чынам Лукашенко будзе манеўрировать вось на гэтым складаным полі знешнепалітычным, бо такія адносіны з Россией яны становяцца просто вельмі небяспечнымі для будучай нашай краіны.
Далей тэма перамоваў, якая вось вельмі актуалізавалася в апошнія дні. Я маю на увазе перамоваў па Ўкраіне і па удзелу у гэтых перамовах альбо Лукашэнкі, альбо кагосьці з прадстаўнікоў рэжыма. Ну і безумоўна Дэмсілы, ну вы ўжо гэтую тэму таксама закраналі. З чым мы прыйшлі у гэтых, вам увогуле вы верыце, вось як дасведчаны дыпламат, у тое, што гэтыя перамовы, ну вот як нам зараз бачыцца, гэта вот вялікі круглы стол, тут за ім селі ўсе лідары, прадстаўнікі, там ідзе-то там на прыстаўных стульчыках, там ці Лукашенко, там ці ж як там што, вот гэта магчыма ці не? А каб там быў Лукашенко? Не, ввогуле, давайте спачатку ввогуле гэтыя перамовы, вот мірныя перамовы у такім фармаце, ведаеце, як у кінафільмах. Я думаю, что такая верагоднасць ёсць, але ніхто не ведае, ну дакладней абавязкова будуць перамовы, ці гэта будзе перамір'е, ці это будзе мірная дамова, але ніхто не ведае, у якім фармаце яны будуць адбывацца і хто там будзе удзельнікам. Там сярод удзельнікаў могуць быць толькі Злучаныя Штаты і Расія, напрыклад, ці Трамп з Пуцінам будуць пра штосьці дамаўляцца і выносіць народу рашэнне пра тое, якім чынам заканчваецца гэты канфлікт. На сёння это немагчыма прадказаць. Трамп яшчэ нават не прыйшоў да ўлады, мы бачым, што ён ужо запраўляе знешняй палітыкай Злучаных Штатаў, ён вызначае, становіцца такой кропкай гравітацыі для многіх міжнародных працэсаў, і найперш мы тут кажам пра менавіта гэтую вайну. Для нас вельмі важна. Я не толькі веру ў гэта, я на гэтым працую. Яшчэ ад пачатку гэтага года, калі толькі рыхтаваўся саміт у Швейцарыі па Ўкраіне, тады ўжо пачаліся першыя распрацоўкі, першыя крокі, кантакты з нашымі партнёрамі дзеля того, каб пераканаць іх, што устойлівы мір ва Ўкраіне ён абавязкова патрабуе уліку інтарэсаў Беларусі. То бок, калі вы хочаце, каб там быў мір, то цяжка сабе гэта ўявіць, калі будзе захоўвацца такая сітуацыя ў Беларусі, якую мы бачым сёння. Гэта кантроль Расіі, гэта прысутнасць расійскіх ваенных, пастаўкі новых відаў узбраення у Беларусі, адмова ад дамовы аб нераспаўсюджанні ядзернай зброі, тое, што Лукашенко з Пуцінам фактычна зараз прасоўваюць. Ну і гэтаксама нельга сабе ўявіць, што будзе мір ва Ўкраіне, калі у Беларусі будуць працягвацца рэпрэсіі, калі будуць заставацца людзі ў турмах, калі не будзе нармальна дэмакратычнага працэсу і краіна не будзе жыць сваімі інтарэсамі, а не падказкай ці воляй Крамля, насамрэч, нават не падказкай. Вот, дарэчы, працягваюцца рэпрэсіі, і мы з вами абмяркоўвалі гэтае пытанне. Вам ўсё ж таки бачыцца верагоднасць таго, што тая справа, якой вы зараз найперш займаецеся, гэта вот вызваленне палітвязняў, прапрацоўка вот гэтых усіх магчымасцяў, што неяк зменіцца вось гэтая стратэгія, калі адных вызваляюць, а другіх і нават у большым яшчэ колькасці кідаюць за краты. Думаю, что так. Да это абавязкова павінна прыйсці. То бок наша задача вызвалення людзей, але немагчыма не разумець, што калі мы вызваляем адных людзей, а іншых людзей садзяць у турму, то гэтая праца, скажем так, на 10-годзе наперад. І калі не будзе змяняцца сама сістэма, не будзе мяняцца падыход у самой краіне да гэтага пытання, то мы можам хадзіць па кругу так вельмі доўга. Таму абавязкова трэба будзе дамагацца і таго, каб гэтыя рэпрэсіі спыніліся. Разам з тым мы аддзяляем заўсёды гэтыя працэсы. На працягу 4 гадоў працягваліся рэпрэсіі ў Беларусі, нікога не вызвалялі, а цяпер пачалі вызваляць. Гэта новае, гэта штосьці, чаго не было раней. Гэта так. Ці хацелі б мы спрыяць гэтаму працэсу? Так, мы хацелі б зрабіць усё дзеля таго, каб гэты працэс працягваўся. Ці хацелі б мы зрабіць штосьці, што будзе перашкаджаць гэтаму працэсу, каб гэтыя рэпрэсіі спыніліся? Канешне, мы павінны быць вельмі абачлівымі. І слова тут яно насамрэч это тое, што абсолютно дасяжная для нас кожны дзень, менавіта камунікацыі, як мы пра гэта размаўляем. Таму, калі мы кажам пра ужыванне інструментарыя, які ў нас ёсць, вось гэты абменны фонд санкцый, то, канешне, мы гаворым пра тое, што немагчыма сабе ўявіць, што здымаюцца санкцыі і пры гэтым захоўваюцца рэпрэсіі на тым самым узроўні. Я спадзяюся, што гэта ўсведамляюць не толькі дэмакратычныя сілы, палітычныя структуры, але ўсведамляюць таксама ў Менску, што немагчыма
немагчыма там дамагацца, патрабаваць зняцця санкцый без таго, каб не мяняліся вось такія базавыя умовы, базавыя дзеянні і рашэнні ўнутры самой Беларусі. Так, это ўсё магчыма, але трэба будзе рабіць таксама і сур'ёзныя саступкі з таго боку. Можа быць, выбарчы вось гэты рытуал, які зараз адбываецца ў Беларусі і вынік якога прызначаны на 26 студзеня. Вось у гэтым што змянілася, якое вам бачанне, да чаго мы па выніку прыйдзем? Ці азначае, как бы можаш, заканчэнне гэтага электаральнага цыкла, заканчэнне легітымнасці там Ціхановскай і тых структур увогуле дэмакратычных, якія ёсць? Ну, па-першае, Лукашенко не зможа аднавіць сваю легітымнасць у выніку нелегітымных, незаконных і недэмакратычных выбараў. Мы бачым, што на сённяшні дзень гэтыя выбары не адпавядаюць ніводнаму з крытэрыяў правядзення выбараў, і таму яму спадзявацца, разлічваць на тое, што міжнародная супольнасць будзе гатовая прызнаць гэтыя выбары легітымнымі, немагчыма. Я б тут таксама ўсё ж такі аддзяляў пытанне легітымнасці і пытанне міжнароднага прызнання, бо такое адчуванне, што ў дэмакратычных сілах ёсць блытаніна наконт таго, што міжнароднае прызнанне і міжнародныя кантакты гэта насамрэч замена легітымнасці. Легітымнасць адбываецца ў выніку волеіз'яўлення, выяўлення беларусаў на працягу выбараў. То, як мы гэта бачым праз палітычны працэс, які прапісаны ў Канстытуцыі. І калі гэтай легітымнасці няма, то Лукашенко не можа на гэта спадзявацца, але таксама і палітычным структурам нельга спадзявацца на тое, што проста таму, што мы сустракаемся з прадстаўнікамі іншых краін на высокім узроўні, то гэта нейкім чынам становіцца нашай крыніцай легітымнасці. Ну, это просто абсолютно розныя рэчы, іх нельга змешваць. Што тычыцца дэмакратычнага руху, палітычных структур, Святланы Ціхановскай, то тут пытанне таго, а куды мы рухаемся, дзе мы зараз знаходзімся, што было зроблена за гэтыя 4 гады, і калі мы хочам быць не проста захаваць сябе, а ствараць нейкую розніцу у Беларусі ці за мяжой, то ці ўсё ў нас правільна сканфігурыравана, ці ўсё ў нас правільна працуе, дзеля таго, каб сапраўды мы казалі, да, мы цяпер будзем дамагацца нашых мэтаў іншымі метадамі, і ў нас будзе атрымлівацца. І вось, дарэчы, мы гатовы нават справаздачыцца пра гэтымі. Мы будзем празрыстымі, мы будзем расказваць пра тое, што робіцца. Той самы праект пашпарта. Празрыстасць проста адсутнічае, яе няма. Ніхто не ведае, што там адбываецца. І гэта самае тычыцца іншых нейкіх праяваў, там, скажам, нейкія камунікацыі з боку дэмакратычных сіл, палітычных структур, наколькі яны адкрытыя і празрыстыя на сённяшні дзень, пра тое, што атрымліваецца, што не атрымліваецца. Калі няма гэтай падсправаздачнасці, то як мы можам быць упэўнены ў тым, што нашы інтарэсы правільна разумеюцца палітычнымі лідарамі і што яны абіраюць правільныя інструменты дзеля таго, каб дасягаць гэтых мэтаў? Спрачацца пра палітычную легітымнасць сёння не мае сэнсу, піша Дарога, прывітанне Дарога. Дарэчы, я перадаў твае словы Валеру наконт таго, як пацяплее. Дарэчы, слухай, я таксама хачу, як пацяплее. Бо сёння мы не маем магчымасці дасягнуць выбарчай легітымнасці, таму на першы план выходзіць легітымнасць спраў. Дык працуем усе. Але вы сказалі, такое слово ўжылі. Яно вельмі падабаецца зараз шмат каму з крытыкаў структур дэмакратычных сілаў. Празрыстасць. Асабліва на фоне лічбаў, якія прагучалі вось у Брусэле. 30 мільёнаў выдаткоўваюцца на дэмакратычныя супольнасці ў будучым годзе. Прыгадалі пра сколькі там 140 мільёнаў ад Еўрасаюза за мінулыя 4 гады, а калі дадаць сюды яшчэ колькі там 170 мільёнаў ад ЗША, куды пашлі грошы? Вот можете зараз сказаць вот всю праўду матку. Хто дзеліў? Да. Ну, найперш, калі казаць пра празрыстасць, то гэта не толькі пытанні фінансаў. Это пра то, як прымаюцца рашэнні ўвогуле, як вызначаюцца праблемы, якія з гэтых праблем становяцца прыярытэтамі, якім чынам выдаткоўваюцца рэсурсы на вырашэнне гэтых праблем, як мы выбудоўваем вось гэтую архітэктуру палітычных структур, якія прадстаўляюць інтарэсы дэмакратычнага руху.
напрыклад, тое, што мне вельмі здзівіла за апошні час, што Координацыйная рада атрымала акрэдытацыю парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, і там будуць прысутнічаць дэлегаваныя дэлегаты Координацыйнай рады дзеля того, каб яны працавалі над гэтым. Цікава, што найперш на першай сесіі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, якая будзе адбывацца напрыканцы студзеня, дэлегаваныя 6 чалавек, 5 з которых уваходзяць у выканаўчыя структуры. То бок, у прынцыпе, на сённяшні дзень Координацыйная рада стала не зусім не тым органам, над якім я працаваў, за які я змагаўся, пра які я марыў, што гэта будзе прадстаўнічы орган, які будзе контрбалансам для выканаўчых структур. На сённяшні дзень Координацыйная рада стала механізмам, дзе фактычна кантралюецца цалкам офісам ці кабінетам. І ці можна разглядаць як добрай навіну пра тое, што з 6 чалавек 5 чалавек на парламенцкай асамблеі Рады Еўропы будуць прадстаўляць выканаўчыя структуры. Я бачу тут парламенцкі ППНСРБ, Палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь, а не незалежную структуру, якая насамрэч з'яўляецца контрбалансам, якая з'яўляецца прадстаўнічай, якая дзейнічае менавіта як той орган, які забяспечвае празрыстасць, які забяспечвае падсправаздачнасць. Ужо даўно мы не бачылі нават размову пра тое, што кабінет павінен справаздачыцца перад Координацыйнай радай, хаця гэта была адно з асноўных ідэй гэта. Чаму? Вот Латушка быў у нас тут апошні раз у эфіры, я яму задаў гэтае пытанне. Ён сказаў, ну вот хай уносяць такую прапанову прадстаўнікі умоўна апазіцыі ў Координацыйнай радзе і как бы... Гэта справаздачнасць не перад апазіцыяй. Гэта, конечно, маніўраванне і маніпуляцыі, бо гэта запісана ў статуце Координацыйнай рады, што яны павінны забяспечваць гэтую празрыстасць і справаздачнасць. Дык вось, да пытання фінансаў. Канешне, гэтыя лічбы выглядаюць даволі сур'ёзна і даволі важка, але мы памятаем, што гэта пра 4 гады. 4 гады вельмі і вельмі складаных умоваў, калі выехала літаральна ўся грамадзянская супольнасць, палітычныя структуры паўсталі з нуля, калі незалежныя медыа вымушаны былі эвакуавацца з Беларусі. Мы гаворым тут і пра арганізацыю працы, мы гаворым і пра тое, што людзям трэба плаціць заробкі. Гэта і пра дзейнасць у новых умовах. Насамрэч, задачы, якія стаялі, яны былі суперскладаныя і даволі затратныя. Таму тут можна казаць, можа больш казаць пра тое, што выдзялялася не так шмат сродкаў. І заўсёды пра гэта казалася, што гэтых сродкаў недастаткова дзеля таго, каб не проста аднавіць дзейнасць грамадзянскай супольнасці і незалежных медыа, а дзеля таго, каб перамагчы. Я на гэта гляджу менавіта з гэтага пункту гледжання. А гэтых сродкаў дастаткова дзеля таго, каб перамагаць у Беларусі. Калі паглядзець на тыя сотні і сотні мільёнаў, якія трацяцца на прапаганду ў Беларусі, расійская прапаганда, якая актыўна працуе ў Беларусі, ці атрымліваем мы дастаткова ресурсаў дзеля таго, каб быць эфектыўнымі гульцамі на інфармацыйным поле ў Беларусі. Іншых праблемаў таксама досыць шмат. І ў гэтым сэнсе можа, ні палітычныя структуры не маюць дачынення да размеркавання гэтых сродкаў. Яны могуць уплываць у пэўным сэнсе на некаторыя рашэнні, тое, хто атрымлівае, хто не атрымлівае, але гэта не рашэнне. І тут я магу сказаць, што тыя людзі, якія працавалі над распрацоўкай патрэбаў, дакумента аб распрацоўцы патрэбаў грамадзянскай супольнасці, дэмакратычных сілаў для еўрапейскага звязу, яны рабілі вельмі адказную, вельмі празрыстую, вельмі зразумелую працу, якой маглі паўдзельнічаць усе тыя, хто гэта хацеў, хто прыналежаў да тых ці іншых сектараў грамадзянскай супольнасці. Ну, але ў любым выпадку не там умоўны там Франак Вячорка, там ці Ціхановская, ці Кавалеўскі, пакуль быў ОПК, вырашалі, каму выдаваць вось вот гэтыя атрыманыя умоўныя там 170 или 30 мільёнаў, з іх там адстёгіваць і даваць некаму. Ну, што тычыцца мяне, то я да гэтага дачынення не меў. Я рабіў толькі такі макрафандрейзінг. Ну, то бок, мне трэба было працаваць з Еўрапейскай камісіяй, мне трэба было працаваць з Кангрэсам злучаных. Хто меў? Вот каму вот зараз канкрэтнаму чалавеку можна пайсці і выставіць там некае, задаць пытанне? Я магу адказваць за сябе, за астатніх адказваць я не магу. З тых людзей, якіх вы пералічылі. Так я не за тых, я просто умоўна пытаюся. Вот людзі задаюць пытанне, хто займаўся размеркаваннем гэтых выдаткаваных Еўросаюзам грошай? Вы можете назваць гэтага чалавека, структуру, да якога вот журналісты могуць пайсці і сказаць, людзі пытаюцца, дайце справаздачу.
Ну, па-першае, эта інфармацыя неаднаразова агучвалася і Андрэем Егорам у тым ліку, які быў каардынатарам па падрыхтоўцы ацэнкі патрэбаў. Але калі казаць пра рашэнне, то інстытуцыянальныя фонды, напрыклад, там Еўрапейскі фонд падтрымкі дэмакратыі, яны атрымліваюць пэўную суму, і пасля на гэтую суму могуць прэтэндаваць усе ініцыятывы ці людзі, палітычныя структуры і так далей, якія звяртаюцца сваімі праектнымі прапановамі, іх ацэньваюць, даюць нейкую зваротную сувязь і гавораць, тут зрабі лепш, тут нам не зразумела, і толькі пасля таго, як будзе прынятая гэта праектная прапанова, выдзяляюцца сродкі, якія пасля вельмі шчыльна кантралююцца. То зноў жа да пытання празрыстасці, пра тое, што эта празрыстасць насамрэч яна не для беларускага грамадства атрымліваецца, бо грошы ўсё ж такі прыходзяць з боку еўрапейцаў, але яна існуе, гэтая празрыстасць, ну, хаця б для гэтых інстытутаў, праз якія праходзяць гэтыя сродкі. Таму рашэнне так прымаюцца менавіта там, справаздачнасць прымаецца менавіта там, дакументы ці там нейкая інфармацыя раскрываецца менавіта перад гэтымі структурамі. Таму пытанне можна адрасаваць туды. Я думаю, што якраз такі палітычным структурам, якія на сённяшні дзень кантралююць вось гэты дыялог з еўрапейскай камісіяй, якія могуць запытаць неабходную інфармацыю, я думаю, што это пытанне найперш для іх, і чаму яны не могуць дастаць такія больш падрабязныя тлумачэнні пра тое, як выглядае працэс размеркавання сродкаў, як выглядае працэс контроля над выкарыстаннем гэтых сродкаў, адказнасці за невыкарыстанне ці неправільнае выкарыстанне. Я думаю, што гэтае пытанне якраз трэба адрасаваць туды, у СТОПК. Дякую вялікі, добра, будзем скіроўваць туды. На завяршэнне коротко ўсё ж таки ваше бачанне, ну я не ведаю, вашай асабістай, агентства ці дэмсіл, стратэгія на 25 год, якое яна вам бачыцца, увогуле, што б вы хацелі сказаць і спрагнасаваць для беларускага грамадства на наступны год? Ну, гэта будзе вельмі складаны год. Тут пытанне не толькі у выбарах 26 студзеня, там наколькі яны недэмакратычныя, мы все разумеем. Гэта і пытанне ў тым, як мяняецца палітычны кантэкст навокал нас у краінах Европы, у Паўночнай Амерыцы. Мы чакаем таксама прыхода Трампа. Ну, як чакаем? Мы разумеем, што гэта адбудзецца, і многія людзі разумеюць, што ў гэта могуць быць свае наступствы даволі сур'ёзныя, у тым ліку для Беларусі. Гэта і тое, як выглядае вайна на сённяшні дзень расійска-украінская, якім можа быць мірны працэс, ці зможам мы дамагчыся таго, што інтарэсы Беларусі там будуць улічаныя. Гэта таксама і прыход новых урадаў, новых палітыкаў у многіх краінах Еўропы, у якіх няма такой эмацыянальнай прывязанасці да сітуацыі 20-го года. Калі там у еўрапейскім парламенце усе ведалі, што такое Беларусь, што такое пратэсты, хто такая Святлана Ціхановская, то зараз прыходзіць новая генерацыя гэтых палітыкаў у выніку выбараў еўрапейскі парламент, фармавання новай еўрапейскай камісіі, якія, ну, скажем так, патрабуюць таго, каб ім расказалі пра гэта, але наколькі гэта будзе эмацыйная сувязь, яна будзе такой самай трывалай і такой самай моцнай, як гэта было з палітыкамі 20-го года. Мы бачым, што зараз адбываюцца урадавыя крызісы ў Германіі, у Францыі, Аўстрыя да канца яшчэ не сфармавала свой урад, Літва толькі што прывяла свой урад, у Польшчы ўсё ж такі таксама ёсць такія непэўнасці датычна палітыкі па Беларусі. І так далей. І вось гэтыя новыя умовы, новыя людзі, новыя палітыкі, яны таксама ствараюць пэўную, ну, такое асяроддзе для Лукашэнкі, для яго дыпламатыі, дзеля таго, каб яны там стваралі сабе свае новыя нейкія умовы для, ну, скажем, не нармалізацыі адносінаў, канешне, бо да гэта яшчэ вельмі далёка, але дзеля таго, каб адваёўваць нейкія свае тэрыторыі, якія яны згубілі пасля 20-го года. Гэта будзе рабіцца аб'ектыўна, то бок у незалежнасці ад таго, што мы робім, што мы не робім, гэта аб'ектыўная рэальнасць. Але тое, што мы можам рабіць, ўсё ж такі ацаніць, як адпрацавалі мы 4,5 гады на гэтым напрамку, што мы можам рабіць па-іншаму, якія былі вынікі, якія былі страты, і што насамрэч мы дасягнулі за гэты час. Я зноў жа не кажу пра тое, што з'яўляецца рэакцыяй на вельмі складаныя умовы,
там пытанне легалізацыі, все астатняе, але дэмакратычны рух ствараўся дзеля таго, каб дамагчыся дэмакратычных зменаў у Беларусі. Што зроблена на гэтым шляху і што трэба памяняць сярод нас саміх, як трэба памяняць некае пераразмеркаванне функцыі, паўнамоцтваў, статусаў і гэтак далей дзеля таго, каб мы прыйшлі ўсё ж такі да дасягнення сваёй галоўнай мэты, каб Беларусь была дэмакратычнай, каб мы там правялі вольныя выбары, каб не было палітычных зняволеных, спыніліся рэпрэсіі. Пытанне дыялогу, які мы сёння таксама не абмяркоўвалі, але гэта заўсёды было такой магістральнай лініі праз увесь дэмакратычны рух ад 20-го года. Так стваралася Коордынацыйная рада. Дзеля дыялога, дзеля вырашэння нашых праблем, непаразуменняў з рэжымам, менавіта праз дыялог. У красавіку, у траўні 21-го года было праведзенае пытанне народнае, дзе 770 тысяч чалавек выказаліся на карысць таго, каб былі перамовы. І сёння кожны раз, калі вымаўляеш слова дыялог ці перамовы, то насамрэч былыя калегі могуць глядзець як на нейкага агента рэжыма. І тут ужо не саромеюцца, нават тыкаюць у гэты бок і гавораць, што невядома, хто ці стымулюе там тым ці іншым чынам. Але гэта насамрэч з іх боку адступленне ад асноўнай ідэі таго, што мы хацелі б вырашыць унутрыпалітычны крызіс у Беларусі праз дыялог, праз тое, каб былі знойдзены нейкія кампрамісныя рашэнні. Дзякуй вялікі. Ну што ж, наступны год будзе годам змеі. Маленькі, але такі досыць паскудненькі дракон. Драконы таксама розныя бываюць. Ну, таму што тут вот все-таки вялікі, такі дзесьці горды, хоць і злобны, а тут вот ядам як пырскне з цішком. Але будзем спадзявацца, што сапраўды ўсё ж такі нешта зменіцца ў лепшым накірунку. Будзем для гэтага працаваць. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз подписывайтеся на сацыяльныя сеткі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Ну і не забывайце пра Еўрарадыё. Наш YouTube канал вас заўсёды рады бачыць. Да сустрэчы у наступным годзе. Жыве Беларусь. Жыве вечна.